На Белсаці навіны коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова, вітаю і пачынаем. Урад Беларусі пастанавіў увесці падатковыя захады ў адказ на заходнія санкцыі супраць нашай краіны. Гэта часовыя змены, якія датычаць перадусім замежных кампаніяў з гэтак званых несяброўскіх краінаў. Гэтак да 25% вырастуць падаткі на некаторыя прыбыткі, а таксама будзе прыпыненае палажэнне па збяганні падвойнага падаткаабкладання. У сваю чаргу Еўрапарламент прыняў дырэктыву аб крыміналізацыі абыходу санкцыяў. Яна прадугледжвае ў якасці пакарання пазбаўлення волі тэрмінам да 5 гадоў ва ўсіх краінах Еўразвязу. Смерць літоўца ў беларускай турме пракаментавала амбасадарка Літвы. Паводле яе літоўскі бок неаднаразова дасылаў запыты на сустрэчу з арыштаваным. Аднак улады Беларусі адказалі толькі калі той памёр. Сустрэча немагчымая. Сёння мы атрымалі ноту МЗС Беларусі, якая пацвярджае факт і дату смерці грамадзяніна Літвы. Але ніякай іншай інфармацыі пакуль не атрымалі. Таму яшчэ раз просім падаць усю інфармацыю пра абставіны здарэння. У дакуменце, што даслалі з Беларусі, стаіць дата смерці 9 сакавіка. Гэта мужчына 1953 года нараджэння, жыхар Вільні. Як адзначала літоўская амбасадарка, нярэдка грамадзянаў Літвы затрымліваюць у Беларусі на сотні-трое, а часам і на даўжэйшы тэрмін з розных і часам надуманых прычынаў. Пры гэтым інфармацыю пра абмежаванне волі сваіх грамадзянаў Літва атрымлівае ад сваякоў. Вядома, што памерлага літоўца затрымалі ў Беларусі летась у канцы снежня. Яго падазравалі ў кантрабандзе патронаў, якія, паводле версіі мытні Беларусі, знайшлі ў ягоным аўце. Літва ж затрымала на мяжы з Беларуссю першы аўтамабіль з расійскімі нумарамі. За стырном Audi Q7 быў грамадзянін Малдовы. Ён патлумачыў, што нічога не ведае пра абмежаванне Еўразвязу. Як і павялі ў мытнай крымінальнай службе Літвы, аўтамабіль коштам больш за 41 000 еўраў належыць грамадзянцы Расіі. Яе ў аўтамабілі не было. Паводле ўведзеных у Еўразвязе патрабаванняў, аўты з расійскімі нумарамі меліся пакінуць тэрыторыю аб'яднанай Еўропы да панядзелка за парушэнне прадугледжаны штраф або канфіскацыя транспартавага сродку. Па справе кадравага рэзерву Новай Беларусі затрымалі супрацоўніка Верхнядвінскага райвыканкаму Аляксея Кісялёва. З мужчынам знялі пакаяннае відэа, на якім змусілі сказаць, што ён з'яўляецца вучнем кадравага рэзерву Новай Беларусі. На затрыманага завялі крымінальную справу. Раней кіраўнік праекту Юрый Губарэвіч заяўляў, што тыя, каго нібы выкрылі спецслужбы, не маюць і ніколі не мелі дачынення да кадравага рэзерву. Прынамсі, 3 чалавекі загінулі і 38 параненыя, у тым ліку 10 дзяцей у выніку расійскага ракетнага абстрэлу Крывога Рогу. Траплянне прыйшлося па 2 жылых дамах. У ноч на сёння расійскае войска выпусціла па Крывым Рогу авіяцыйную ракету Х-59. Пра гэта паведамілі ўлады гораду і абласная вайсковая адміністрацыя. Да раніцы ратавальнікі разбіралі завалы ў пошуках пацярпелых. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі, які нарадзіўся і вырас у Крывым Рогу, падзякаваў службе МНС і паабяцаў, што Расію прыцягнуць да адказнасці. Уначы расійская армія нанесла удар дронам па жылым дому ў Сумах. Абрынуўся пад'езд шматпавярховіка. 10 асобаў выратавалі з-пад завалаў, ёсць і загінулыя. Аварыйна-ратаўнічыя працы працягваюцца. Шукаюць 2 сям'і з дзецьмі, якія на момант удару былі ў доме. Усяго ж пашкоджаны 30 кватэр, 15 з іх разбураныя. Расія таксама зазнала атаку беспілотнікаў сёння ўначы. У Белгарадзе дрон атакаваў будынак ФСБ. Пашкоджаны фасады, выбітыя вокны, пацярпелых няма. А ў Разані ў выніку атакі беспілотнікаў загарэўся нафтазавод. Пасля атакі на тэрыторыі нафтавага заводу пачаўся пажар. 2 чалавекі шпіталізаваныя ў стане сярэдняй ступені цяжкасці. Напярэдадні дроны таксама атакавалі нафтаперапрацоўчы завод у Ніжгародскай вобласці і нафтабазу ў Арле. Прынамсі, 1 загінулы і 22 асобы пацярпелі. У кітайскім Саньхэ за 80 кіламетраў ад Пекіну адбыўся выбух у рэстаране. Паводле папярэдніх звестак прычынай стаўся выцек газу. Выбух зафіксаваў відэарэгістратар аднаго з кіроўцаў. Са здымкаў відаць, як людзі разбегаюцца з месца падзею, а адна жанчына знепрытомніла. Здарэнне адбылося о 8 гадзіне раніцы. Цяпер на месцы працуе следчая група. Дональд Трамп набраў неабходную колькасць дэлегатаў для ўдзелу ў выбарах ад рэспубліканскай партыі. Пра гэта паведаміла інфармацыйнае агенцтва Associated Press. Гэтак Трамп атрымаў перамогу ў штаты Джорджыя, Місісіпі і Вашынгтон. За яго прагаласавалі больш за 1215 дэлегатаў. Гэта неабходны парог для вылучэння ў якасці кандыдата. Супернікам Трампа будзе цяперашні гаспадар Белага дому Джо Байден, кандыдат ад дэмакратаў. Што праўда, лёс мільярдэра на выбарах змогуць змяніць выстаўленыя яму крымінальныя абвінавачанні. Першы суд за выплачаныя грошы за маўчанне порнаакторцы мае распачацца 25 сакавіка ў Нью-Йорку.
І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Каментуйце выданне, стаўце лайкі і дзяліцеся ім. Так інфармацыю пабачыць яшчэ больш гледачоў. Падсумаванне ж інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве о 20:00. Заставайцеся з намі.